Паведамленні на тэлефон даверу Брэсцкай абласной інспекцыі аховы жывёльнага і расліннага свету па пытаннях, звязаных з лоўляй раку, апошнім часам пачасціліся. Дарэчы, за незаконную здабычу кожнай асобіны раку вузкапалага прадугледжана пакрыццё шкоды ў памеры 1,5 базавых велічынь. Ці рацыянальна для рыбака ігнараваць існуючымі правіламі? Вядома ж не. Але што трэба ведаць, калі плануеш папаляваць на рака? Нельзя добывать раков с длиной тельца менее 10,5 сантиметров. Можно ловить рака на специально оборудованные раколовки. Ловіць ракаў можна толькі ў светлы час сутак, строга забаронена ў начны з выкарыстаннем асвятляльных прыбораў. Нельга выкарыстоўваць для здабычы рака плавальныя сродкі. Норма вылову не больш за 2 кілаграмы ў суткі на чалавека. За последнюю неделю у нас было 2 факта нарушения правил охоты на раков, так назовем этот процесс, когда жители в ночное время с использованием осветительных приборов, фонарей ходят вдоль береговой отмели и собирают раков специальными ловушками. У выпадку, калі колькасць базавых велічынь штрафаў у суме перавысіць 100, гораракалову не пазбегнуць крымінальнай адказнасці. Лавіць ці лавіць правільна – вось у чым пытанне. Софія Бережная, Роман Філюціч, тэлерадыёкампанія «Брэст».